Доброго ранку усім глядачам Доброранка. Салют, дзяўчынкі і хлопчыкі! Прывітанне, сябры! Восень такая рознакаляровая і прыгожая. Кожны дзень мае сваю афарбоўку і настрой. Згодная, Кася. Быццам нейкі мастак кожны ранак размалёўвае дрэвы і наваколле ў розныя колеры. Так, Вара, а ці ведаеце вы, хто з птушак мае самую-самую яскравую і незвычайную расфарбоўку? Складанае пытанне. Але мне здаецца, Кася, што ты разважаеш пра папугаю. Правильно, Лесик. Апярэнне ў гэтых птушак лічыцца адным з самых каляровых і прыгожых. А чаму папугаі так выглядаюць? Адказ просты. Прырода зрабіла гэтых птушак такімі яркімі і рознакаляровымі, каб яны маглі лёгка хавацца ў навакольных раслінах ад драпежнікаў. Ну, прырода і выдумшчыца. А якія самыя незвычайныя колеры маюць папугаі? Колер у іх бывае самы-самы розны. Ёсць і ружовыя, і зялёныя, і жоўтыя, і чырвоныя, і фіялетавыя, і нават белыя і чорныя птушкі. Як цікава! Здаецца, папугаі бываюць усіх колераў свету. Так і ёсць, Вара. А яшчэ яны маюць розныя памеры. Напрыклад, гіацынтавы ара можа дасягаць у даўжыню 1 метра, а карлікавы папугайчык усяго 8 сантыметраў. Лесик, а як папугаі навучыліся размаўляць? Атрымліваецца, яны вельмі разумныя. Усё так, Кася. Папугаі маюць вельмі развіты мозг і могуць паўтараць розныя гукі, нават голас чалавека. Асабліва гаварлівыя жако і амазоны. А які від папугаяў самы распаўсюджаны? Хвалістыя папугайчыкі. Яны вельмі дружалюбныя, таварыскія і лёгка навучаюцца. А яшчэ яны любяць спяваць і добра запамінаюць простыя словы. Калі птушкі так любяць спяваць, то ў свеце павінен існаваць ансамбль папугаяў. Пра ансамбль я не чуў. Аднак ёсць цікавая гісторыя, калі адзін папугай дапамог раскрыць злачынства, паўтараючы дыялог грабежнікаў. Гэта ж якую добрую справу ён зрабіў? А якія яшчэ цікавыя гісторыі пра папугаяў існуюць? Гэтыя птушкі могуць жыць да 80 гадоў, што робіць іх сапраўднымі членамі сям'і. А папугаі-неразлучнікі вядомы сваёй вернасцю. Я чула пра іх. Яны заўжды жывуць парамі і вельмі сумуюць, калі застаюцца адны. Усё так, Вара. А вось папугаі-какаду амаль самыя гучныя птушкі ў свеце. А яшчэ яны надта любяць танцаваць пад музыку. Вось я і кажу, трэба хутчэй збіраць папугайчыкавы ансамбль. Ідэя цікавая, аднак дзе ж знайсці папугаю, якія захочуць выступаць? Трэба падумаць. Лесик, а дзе можна пабачыць папугаю ў Мінску? Ну, напрыклад, у зоапарку, альбо ў папугайні, ці ў цэлым парку папугаю. Ну вось, туды і трэба наведацца, каб знайсці удзельнікаў для ансамбля. Добры план, але спачатку давайце паглядзім мультфільм. Мы згодныя. У мяне з'явілася пытанне. Вось чаму моры і акіяны салёныя, а рэкі і азёры прэсныя? Кася, якое добрае пытанне. Давайте разважаць разам. Давайте. Мы ведаем, што рэкі цякуць амаль праз увесь свет, так? Так. А яшчэ мы ведаем, што рэкі нясуць свае воды да акіянаў і мораў. Правільна, Вара. І яшчэ вядомы факт, што рэкі папаўняюцца за конт дажджоў. Так. А калі дожджык ідзе, ён змывае з зямлі розныя солі і мінералы, якія і трапляюць у рэкі. А яны, у сваю чаргу, нясуць гэты скарб у мора ці ў акіян. І ён там застаецца? Правільна. Вада з мораў і акіянаў выпарваецца і зноў вяртаецца на зямлю дожджыкам, а соль застаецца і назапашваецца. Атрымліваецца, мора ці акіян – гэта быццам вялікая сальніца? Менавіта так. Лесик, але ж самі рэчкі не салёныя. Чаму? Таму што вада ў рэках вельмі хутка абнаўляецца з-за талых вод і дажджоў. І соль проста не паспявае там затрымлівацца. Зразумелі. Лесик, а якое море лічыцца самым вялікім у свеце? Самае вялікае – Філіпінскае мора. Яго памеры такія велізарныя, што там могуць змясціцца некалькі краін.
А яшчэ яно і самае глыбокае. А я чула про Марыянскую упадзіну, што гэта самая нізкая кропка на нашай зямлі. Так і ёсць, Вара. Яе глыбіня дасягае 11 тысяч кіламетраў. Гэта быццам гара Эверест, толькі не да неба, а ўніз. І дзе знаходзіцца гэтая упадзіна? У Філіппінскім моры. Цікава, а колькі часу спатрэбіцца, каб пераплысці сусветны акіян? Сучасныя караблі могуць зрабіць гэта за некалькі тыдняў. А калі б хтосьці вырашыў пераплысці яго ўплаў, то спатрэбілася б некалькі гадоў. Гучыць як нешта немагчымае. Так і ёсць. Аднак некаторыя спартсмены спаборнічаюць за самы хуткі вынік, каб пераплыць, напрыклад, праліў Ла-Манш. А гэта 33 кіламетры, на 10 больш, чым прайсці з аднаго канца Мінска да другога. Неверагодна! Гэта ж якімі моцнымі і вынослівымі плыўцамі патрэбна быць. Такія заплывы спартсмены лічаць вельмі значнымі, але разам з тым яны вельмі небяспечныя. А мы памятаем, што на вадзе трэба быць уважлівымі, слухацца дарослых і выконваць правілы бяспекі. Ты ўсё ведаеш, Кася. Моры і акіяны такія бяскрайнія, што пра іх можна бясконца апавядаць. Аднак мне здаецца, што надышоў час паглядзець мультфільм. Згодныя! Працягвай мультыпаказ. Сябры, а ці чулі вы, што ў нашай краіне з'явілася музычная дарога? Вось гэта навіна. Музычная гэта як? А вось так. У Гомельскай вобласці пабудавалі першую музычную дарогу, якая гучыць, калі па ёй праязджае аўтамабіль. Ой, як цікава! І якія спевы можна пачуць? Мелодыя нагадвае песню «Беларусія», якую выконваў знакаміты ансамбль песняры. Сапраўды незвычайная гісторыя. А якім чынам атрымліваецца мелодыя? Будаўнікі уладкавалі на дарозе спецыяльную разметку папярочнай лініі. І калі аўтамабіль на яе трапляе, ствараецца шумавы эфект, які нагадвае мелодыю. Ну і цікавая ідэя. Трэба абавязкова праехацца па такой дарозе. Кася, аднак мне здаецца, што музычную дарогу зрабілі не дзеля забавы. Вось усё ты ведаеш, разумнік. На самой справе галоўная мэта такой дарогі – павелічэнне ўвагі вадзіцеля. А, каб яны падчас руху не засыналі. Усё так, Лесік, і каб яны былі больш уважлівымі. Якая добрая і галоўная неабходная прапанова гэта дарога, а яшчэ яна быццам музычны інструмент. Згодны, Вара. А ці ведаеце вы, дзяўчынкі, які музычны інструмент з'яўляецца самым старажытным? Мне здаецца, гэта дудачка. Правильно, Кася. Навукоўцы вызначылі, што самай старажытнай флейце больш за 40 тысяч год. Ну і ну, атрымліваецца, музыка існуе таксама шмат гадоў. Лічыцца, што музыка з'явілася амаль адначасова са старажытнымі людзьмі. Цікава, якія спевы гучалі, калі яны збіраліся каля вогнішча? Можа, пра каханне? А можа, пра добрае паляванне? А можа, пра навакольны свет, які ён неверагодны, неабдымны і прыгожы. А давайте паглядзім, якія музычныя інструменты з'яўляюцца самымі дзіўнымі ў свеце. Пачынай, Лесік, а мы будзем глядзець і слухаць. Добра, дзяўчынкі, я спадзяюся, нашым гледачам таксама будзе вельмі цікава. І першы незвычайны музычны інструмент – гэта… Диджериду. Старажытны інструмент родам з Аўстраліі. Ого, якая вялікая труба! Так, даўжыня диджериду можа дасягаць аж 3 метраў, а вырабляюць яго з полых дрэў, такіх як эўкаліпт. Диджериду гучыць вельмі нізка і гучна. А вось яшчэ адзін інструмент. Так, зараз, дзе ён? А вось, эолава ці ветравая арфа. А чаму яна мае такую назву? Таму што гучыць, калі яе струны гойдае вецер. Як дзіўна, атрымліваецца, што гэта сам вецер іграе мелодыі. Усё так. А гэты інструмент завецца шкляны гармонік. Ён гучыць вельмі мілагучна і прыгожа. Мелодыі для яго пісалі такія выдатныя кампазітары, як Моцарт, Бетховен і Штраус. А як на ім іграць?
Гармонік зроблены са шкляных кубкаў, якія варочаюцца па крузе. І калі музыканты іх дакранаюцца, атрымліваецца гук. Неверагодна! Я б паспрабавала так іграць. І я, вельмі цікавы інструмент. А гэты інструмент яшчэ больш незвычайны. Ён называецца хвалевы арган. І іграюць на ім марскія хвалі. Ой, і як жа гэта магчыма? Пакуль я бачу толькі каменную лесвіцу да вады. Справа ў тым, што ў кожнай прыступцы знаходзіцца труба, як у сапраўдным аргане. І калі набягаюць хвалі, у трубы трапляе паветра, і яны пачынаюць гучаць. Атрымліваецца, сам навакольны свет стварае музыку? Усё так, Ася, гэта неверагодна, аднак мае быць у нашым жыцці. Такім чынам і нашу музычную дарогу можна лічыць сапраўдным музычным інструментам. Атрымліваецца так. І гучыць ён асабліва, па-беларуску. Інструмент родны і прыемны нашаму слыху. А мой слых таксама чуе музыку. І гэта музыка наступнага мультфільма. Хлопчыкі і дзяўчынкі, далучайцеся! Сябры, вось і надышоў час развітвацца. Добрага вам настрою на ўвесь дзень! І да хуткай сустрэчы. Якая адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!